Кодекс кананічнага права з ксяндзом Дмітрием Пухальскім. Вітаем вас у, так сказать, штотыднёвым выпуску Кодекса кананічнага права з ксяндзом-канонікам і канцлерам Курыі Мінска-Магілёўскай архідыяцэзіі Дмітрием Пухальскім. Хвала Христу, ксяндз Дмітрий. Хацеў яшчэ дадаць адну важную рэч. На YouTube мінулы запіс праграмы з тэхнічных прычын так атрымалася, загрузілі вось толькі зараз. Таму можаце потым паглядзець яго або проста праігнараваць нас, хаця я гэтага не раю. Бо пачнем мы сённяшні эфір з пытанняў, якія задаюць зацікаўленыя ў кананічным праве аматары. І я папрашу са сваёй ласкі ксяндза Дмітрыя на іх адказаць, бо хто як не ён у нашых краях ведае гэта. Першае пытанне датычыць, мы, канешне, яшчэ будзем разбіраць, я думаю, больш падрабязна правы духоўных асоб, такіх як фактычна прэзбітары, дыяканы, можа быць, зараз займаемся актыўна біскупамі, але пытанне было максімальна простае. Ці мае права духоўная асоба браць крэдыты? Таму што, наколькі я ведаю, ёсць канон, дзе так даволі абстрактна напісана, што ён не мае права падпісваць ніякіх векселяў пад заклад маёмасці. Але ў нашых рэаліях векселі такая справа ўжо такая даволі рэдкая, а вось крэдытаў шмат, і нават картку табе дамоў прывязваюць, калі ты толькі хочаш. Таму, ксяндз Дмітрый, ці можаце вы праясніць гэта? Так, па-першае, трэба заўсёды памятаць, што Кодекс кананічнага права, тэкст, асноўны тэкст, канешне, змены ўжо былі, быў напісаны ў 1983 годзе. Значит, быў выдадзены забавязвае, напісаны быў яшчэ раней. Да? То есть мы разумеем, наколькі пашло уперад і вексельная сістэма, і сістэма карткавая, і збіркніжкі, яшчэ многія памятаюць. І нават іншыя справы, калі, напрыклад, возьмем паведамленне ў судовых справах павінны ісці праз пошту, альбо тэлекс, альбо тэлефакс, там штосьці іншае напісана, тое, чым сёння ўжо зусім людзі не карыстаюцца. Вось, але падобныя справы датычаць і гэтых справаў. Канешне, я на гэта пытанне чакаў, поэтому у меня з сабой няма другой кнігі кодексу, дакладны нумар канона не скажу, то 280 такісьці, можа 5, ці 6, ці 7, дзесьці так, до 290. Ось з этой каноны, якія гавораць менавіта аб правах і абавязках духоўных асобаў, менавіта ў гэтым кантэксце наогул таго, што звязана з правядзеннем якой-небудзь дзейнасці, так, звязанай з фінансамі. Так, ці гэта крэдыты, ці гэта то, што нам напісана векселі, так, ці гэта якаясьці пазыкі, ці нейкія іншыя справы. Так, духоўныя асобы не павінны гэтага рабіць. Так, не павінны гэтага рабіць, хіба што ёсць згода ардынарыя месца, ардынарыя ў нейкіх, там, хіба ардынарыя напісана. Таксама не 100% не дам, здаецца, ардынарыя свайго. Да, то есть без згоды ардынарыя ў пэўных выпадках. Да, то есть, поэтому все, что датычыць вось гэтых справ, то павінны яны, напэўна, ісці праз біскупа. Конечно, не ідзе гаворка там пазычыць суседу 20 рублёў, там, ці штосьці іншае. Понятно, что эта гаворка ідзе ў справах намного большых. Вось чаму гэта кодекс это вельмі пільнуюць? Таксама ёсць тут прычыны чыста эканамічныя, канешне. У нашай сістэме, скажем, еўрапейскай, святар адказвае сам за сябе. Калі штосьці сталася б, я ўзяў бы крэдыт нейкі, не мог расплаціцца, і калі Курыя не выступае маім, альбо дыяцэзія не выступае маім паруччыкам, да, то есть паручителем по-руску называецца, так, то па сутнасці я сам за это адказваю. Так? Да, конечно, это непрыемна, калі штосьці станецца, напэўна, будзе прыгожага, вот тым мала, вось, але дыяцэзія за мяне адказваць не будзе. Это твоя справа, браў, разлічвайся. Да? Іншая справа, калі, напрыклад, амерыканская сістэма, там, дзе дыяцэзія адказвае за святароў. І поэтому мы ведаем многія, напрыклад, скандалы, якія былі ў Злучаных Штатах Амерыкі, чаму? І абанкроціліся цэлыя дыяцэзіі. Таму што за учынак канкрэтнага святара адказвае дыяцэзія. А гэта партыкулярнае права іх так прадпісвае? Там таксама і дзяржаўнае права таксама ёсць. Так, гэта сістэмы. І кананічнае права, яно ж падладжваецца пад дзяржаўнае? Да, у многіх пытаннях яно падладжвае. То есть многія пытанні вырашаюцца па нормах дзяржаўнага права. Вось поэтому, напэўна, у любым выпадку, калі гаворка ідзе аб нейкіх фінансавых рэчах, заўсёды святар павінен такія справы ўзгадніць сваім ардынарыям.
Ясна. Не то, што там зусім, понятна, святар, тут трэба яшчэ рабіць раздзяленне паміж святарамі дэцызіяльнымі, святарамі законнымі. Тут, напэўна, яшчэ трэба, можа, на што звярнуць увагу. Законныя ўвогуле не маюць права браць крэдыты з прычыны адсутнасці маёмасці, як бы. Ну, ведаеце, па-ўсякаму это бывае. Вось. Але перад дзяржавай, напрыклад, гэты чалавек, напрыклад, каб я быў святаром законным, да нікаго, але перад дзяржавай я проста грамадзянін Рэспублікі Беларусь, Бухальскі Дмітрий Мирославович. І ім па дзяржаўных законах не варце. Даведаліся на ваше імя па бацьку так раптоўна. Вось, это абсолютно для дзяржаўнага закона абсолютно не важно, ці я монах, ці я не монах, ці магу мець маёмасць. Я прыхаджу ў банк браць крэдыт, ну, напэўна, запытаюцца, там, хто я такі, бо трэба ж крэдытную гісторыю паглядзець. Але толькі тое на перашкодзе, бо нейкія іншыя фінансавыя справы, прыйду, не еду купіць сабе, не знаю, машыну, ніхто не будзе пытацца, хто я і так далей. Да? І ўжо іншая справа, конечно, тоже касцёльнае права рэгулюе адносіны монаха са сваімі настаяцелями, са сваім ордэнам, там у кожнага закона сваё права, там кажуць, чужой манастыр са сваім уставам не ходзіць, да? У кожнага сваё права, у кожнага свае нейкія справы. І іншая справа святар дэцызіяльны. Да? Тут ужо канкрэтна ідзе ягоныя адносіны святара дэцызіяльнага з біскупам. Зноў-такі перад дзяржавай нашай беларускай мы ўсе роўныя, аднолькавыя абсалютна, а ўжо ўнутры касцёльнай дысцыпліны рэгулююць гэтае пытанне. Цікава, вельмі цікава. Але я так разумею, тэарэтычна, калі, ну, напрыклад, духоўная асоба жанатая, Не, духовны асоба не можа быць жанаты. Хіба што сталы д'якан, але не ведаюць, распаўсюджваюцца на яго гэтыя каноны. На сталы д'якана гэта не. Не? А, выдатна. Ну так, тады ўсё, тады і пытанне знялася. Ясна. Ну, карацей, тэарэтычна, калі вельмі трэба, то можна дамовіцца з ардынарыем. Не справа дамовіцца, просто, ну, розныя сітуацыі ў жыцці бываюць. Да, у нас, напрыклад, вельмі часта святары, ну, адказны за будову касцёлаў, скажем так, святары з'яўляюцца, напрыклад, старшынямі касцёльных камітэтаў. Вось, на іх ўсё завязана. Ну, і так бывае. Ясна. Поэтому тут справа, конечно, ёсць агульнае прадпісанне, менавіта таму кодэкс не гаворыць так агульна, што не ўсё. Ёсць канкрэтныя справы, напрыклад, сам будова касцёла, ну, не збудуеш без грошай, не ўзяўшы, там, не падпісаўшы дамову ў банку, не падпісаўшы, ну, не зробіш гэта. Ясна. Другое пытанне нам даслалі, яно было звязанае з сакраментам фактычна еўхарыстыі. І яно было такое даволі простае і канкрэтнае. Вось у звычайных умовах усе мы цэлебруем, прысутнічаем, удзельнічаем. І ўсё адбываецца так, як яно адбываецца. Віно, хлеб у выглядзе аплаткі, скажем так, ну, калі так можна сказаць па-народнаму. Ну, па-народнаму, ну, не па-правднаму. Так, ну, так. І імша сапраўдная, калі ўсё нармальна, вядома, будзе. А вось ёсць так званыя экстрэмальныя сітуацыі, калі, ну, я не ведаю, вось адбываецца нешта жахлівае, сядзіць чалавек у канцлагеры дзе-небудзь. Што ён павінен выкарыстоўваць, каб імша магла звацца хаця бы сапраўднай, каб адбылася, значыць, трансубстанцыяцыя, і каб хлеб і віно сталі целамі крывёю. Тут яшчэ такое пытанне, дзе ўзяць віно, бо вы ведаеце, у канцлагеры як-небудзь, груба кажучы, ці там у турме ты хлеб знойдзеш, хаця гэта будзе найхутчэй што-небудзь такое, як гэта называецца, ну, з дрожжамі. Я не пекар, калі шчыра. Але віно ты не знойдзеш, ці ёсць мінімальныя патрабаванні, ці рэгулюецца гэта неяк? Ну, перадусім трэба сказаць, што для сапраўднасці еўхарысты павінен быць хлеб і віно. Так? І тут, напрыклад, квашан ці не квашан, так, у лацінскай традыцыі выкарыстоўваецца пшонны неквашаны хлеб. Ось не значыць, што нельга еўхарыст наквашаны. Будзе сапраўдным нават на барадзінскім. Так, з хлебам праблем тут няма. Напрыклад, калі возьмем супольнасці наўкатухумінальныя, так, яны сапраўды, яны не то, што назвалі аплаткай, цэлебруюць святую імшу, тут звычайна такая булка. Булка, якую пякуць, там я ўжо рэцэпт дакладна не ведаю, вось, ну і бутылачка віна такой, на ўсю супольнасць, заўсёды на імшу ідзе бутылка віна, ідзе ў расход. Так? І он такі ось. Што тычыць сітуацыі вось гэтых надзвычайных? Вось, тут далёка ўсё не так адназначна. Хлеб, ну, можа, з хлебам праблем не будзе, можа быць праблем віна. Я чытаў розныя гісторыі.
звязаныя з гэтым. Вось, напрыклад, хтосьці дзесьці радзінкі браў, і штосьці там выціскалася, трошкі там нібы вінаград, нібы трошкі гэта было. Так? І былі таксама гісторыі, калі вінаградны сок дзесьці браўся, нейкі час стаяў, мог забрадзіць трошкі, вось, нібыта штосьці падобнае на віно было. Вось, і такім чынам Все, што з нацяжкай можна назваць віном. Ну, з нацяжкай. У экстрэмальных сітуацыях, вядома, у нармальных такога не павінна быць. А ці можна на адной форме у канцлагеры? Значыць, калі ўжо зусім, наш права гаворыць так, што зусім недобра будзе канцэкраваць адну форму без другой. Так? То есть не то, что зусім забаронена, то есть нема, вот то, что мы казали, зноў да першай кнігі адсылаючыся, не говорю, что будзе несапраўдным, а вось недастойным, скажем так. Недастойным будзе, не павінна цэлебравацца. І вельмі не павінна цэлебравацца на адной форме. Ну, але як цэлебруеш, ну, то святар мае сакраментальную ўладу. Да канцэкраваць, напрыклад, толькі хлеб. Значыць, святар мае сакраментальную ўладу. Ну, гэта, конечно, ўжо не кананічнае права, але ты ўмееш, але ён мае сакраментальную ўладу канцэкраваць нават адну форму. І гэта вельмі важна, таму што каб, ну, крый Божа, адбудзецца нешта такое з намі ў жыцці, каб мы ведалі, ці мы прымаем цела Хрыста, ці мы так думаем просто. Так, напрыклад, ну, я таксама маю сакраментальную, но цяпер, калі хтосьці прынесець кавалак хлеба і будзе віно, калі я нават тут скажу, так, это не павінна быць, ну, негоднае месца, і далей, без імшы не павінна. Але калі я скажу эту формулу, прычым з інтэнцыі гэта зрабіць, понятно, што без інтэнцыі это не лічыцца. У тым сэнсе, што я павінен хацець это зрабіць, так, груба кажучы, па-народнаму, як вы сказалі, да? То есть тады гэта станецца цэлым. А формула сводзіцца да бярыце ешце. Вось гэта ўсё. Толькі гэтага дастаткова. Таму што у іншых абрадах там разважаюць, дзе пачатак, дзе канец канцэкрацыі. У лацінскім дакладна высветлена, што гэта. Гэта канкрэтная формула. Хаця зноў-такі не павінна так быць. Ну, ясна. То, што мы казалі ў Эўхарыстыі, то есть для сапраўднасці патрэбен хлеб, віна, да якога павінна быць зноў-такі дададзена трошкі вады, так у праве напісана, і сапраўдным чынам высвечаны святар. Ясна. І крэпасць віна не мае значэння, фактычна. Тут віно павінна быць натуральнае. Натуральнае, да, то есть без дадаткаў цукру, спірту і гэтак далей. Вось. Пытанне паўставала, і згодці з 2 назад Конгрэгацыя Божага культу выдала такі дакумент, дапускаецца это акісліцелі, там іншае. Класна. Але толькі вінаграднае. Толькі вінаграднае. Віно павінна быць вінаграднае. Так, вось такое. Вельмі цікавае пытанне. І ў сувязі з гэтым спадары, якія задалі першае пытанне, я там за імі удзельнічаў такой як дыскусіі, задалі другое пытанне. На вялікі жаль, ёсць супольнасці, якія не знаходзяцца ў еднасці з касцёлам, і гаворка ішла канкрэтна так, ішла канкрэтна пра лютэранаў. Я думаю, яны не пакрыўдзяцца, і мы пра іх так мякка будзем казаць, нічога такога. Так вось, лютэрані было 2 канкрэтныя пытанні. Ці маюць яны сапраўдны сакрамент пасвячэння, бо быццам бы нейкая знешняя форма адбываецца, але я чуў, што, ну, я, конечно, не літуранскі тэолог, але я чуў, што яны як бы ў гэта і не вераць. І аналагічна іх з Эўхарыстыяй. Яны як бы не вераць у трансубстанцыяцыю, але нешта праводзяць. І вось у чым тут такі парадокс ёсць. Ці сапраўдныя, значыць, сакраменты пасвячэння і сакраменты Эўхарыстыі, калі няма інтэнцыі на гэтыя сакраменты? Ну, так, трошки закручанае, можа, пытанне. Я таксама успомню адзін дыялог паміж каталіцкім і лютэранскім святарамі, які адбыўся, ну, гадоў 10 таму назад. Вось, і там падобныя аргументы. Каталіцкі святар казаў лютерань, ну, у вас ж няма, у трансубстанцыяцыю вы не верыце. Па сутнасці у вас сакрамента няма там усяго. А на што лютерань казаў, а нам гэта і не патрэба. Да, то есть, сапраўды, мы кажам, вера у трансубстанцыяцыю ім па сутнасці не патрэба. Да? То есть няма сакраменту Эўхарыстыі, няма сакраменту святарства. І у лютэранскім мы называем касцёльнымі супольнасцямі. Імі кажуць, што это касцёл, то касцёльныя супольнасці. У англіканаў ёсць вера. За імі прасцей, значыць. Ну, з высокай царквы. Так. Заўсёды, як это, ну, скажем, там, дзе ёсць Эўхарыстыя, там ёсць касцёл. Ясно. Так. Калі ёсць Эўхарыстыя, то есть сакрамент, калі то ёсць сакрамент Эўхарыстыі, сакрамент святарства, значыць, Эўхарыстыя цэлебруецца сапраўдным спосабам, там ёсць касцёл. Гэта мы называем касцёламі. Праваслаўны называем касцёлам. Ну, ясно. Так, там тыя самыя сакраменты. У чым є такая, як бы, па чым распазнаць можна для верніка, можа, это важна, як аддзяляліся, паглядзець гісторыю, хто аддзяліўся ад касцёла каталіцкага.
У выпадку праваслаўны было аддзяленне біскупа на ўзроўні біскупа. Так? То есть біскуп мае сакраментальную ўладу рукапалагаць новых святароў, тыя святары цэлебраваць еўхарысту, і гэта цягнецца. Сукцэсія, кажам, ёсць. Калі гаворка, напрыклад, пра пратэстантаў агульная, пачынаючы ад Мартына Лютера, ён кім быў? Я чуў, што ён быў святаром. Прэзбітарам. Прэзбітарам, другая ступень. Так, біскупам не быў. Не быў. То есть, са смерцю Мартина Лютера прэзбітар не можа рукапалажыць святара. Ну ясно, тут пытанне нават не падымаецца тады. Всё, і поэтому это вельмі лёгка паглядзець, адкуль это пашло, што адкуль это ўзялося. З англіканамі, там іншая сітуацыя. Так? Зноў-такі ўзровень біскупа. Так. Калі ўзровень прэзбітара, перапрашаю, поэтому сакраменту, да, ёсць успаміны, кажу, я не літуранскі теолог, до конца гэтага не ведаю, можа, нават не буду так публічна выказвацца на гэту тэму, бо... Тут просто больш... То, што я магу сказаць, як святар каталіцкі, да, то есть менавіта. Вось таксама агульнае пытанне для гэтых двух сакраментаў у межах нашага касцёла. Мы, канешне, хочам верыць, што все святары святыя, і дасканалы, але ж яны таксама людзі. Вось крый Божа, нешта такое адбылося, што святар не верыць у трансубстанцыяцыю і служыць імшу. Не, тут уже справа зусім іншая. Да? То есть, калі святар каталіцкі, да? Калі цэлебруе святую імшу і мае, скажем, інтэнцыю. Да, мы не кажам, то, бо сакраменты уже у тэалогію заглядаючы эксопера оперантис, там есть два паняцця, да? То есть, па сутнасці сакраменты дзейнічаюць незалежна, скажем, ад святасці святара. Да? Не, але ад інтэнцыі. Інтэнцыі, так, толькі, конечно, тяжко себе, тогда это называется симуляция уже. Так. А за симуляцию это розное злочинство. А симуляция это уже не сакрамент. Не, симуляция это уже, то есть, когда есть симуляция, то это есть злочинство. Злочинство, бо что колену датычыць Еўхарысты або споведи. Это наивысшее. Это да, уже. Это одразу уже конгрегация доктрины веры. Так, конгрегация вероучения там уже занимается, потому что это вот то, что што гаворыцца ў сакраментарум сантитатис тутэля, там ото пропріо, і пачаў пісаць папа Ян Павел II, пасля Бенедикт XVI там рэформу трошки зрабіў. Вось, і так яно ёсць. Поэтому прадставіць святара, які не верыць зусім, то, конечно, ўсё можа быць. Сітуацыя фантастычная, але ці мала што. Можа, ён бы знаходзіўся ў нейкім жахлівым рэлігійным крызісе настолькі глыбокім, што проста рабіў гэта на аўтамаце з нейкай мэтай апекі пастарскай сваёй супольнасці. Гэта трэба, конечно. Напэўна, тут ужо... Але ці ёсць такі прынцып, што ён не верыць, і яно адбываецца з-за, скажем так, веры парафіян? Тут гэта ўся справа вельмі цяжка так ацаніць і асудзіць, як это ёсць. Ён верыць, ён не верыць. Як мы это праверым? Хіба што паверым яму. Том-то і дзела. Калі бачым, што святар выходзіць, цэлебруе святую імшу, мы пасля прымаем цела Хрыста, то лічым, што ён так ёсць. Калі ёсць памылка, только там ёсць такі 144 канон, зноў-такі да першай кнігі, які называецца «Экклезія суплет». То есть касцёл дапаўняе. І калі ёсць якая-небудзь памылка, да, ці адносіна да нормаў права, ці адносіна да канкрэтнага факта, да, які датычыць менавіта выканання акта ўлады кіравання, некаторых актаў ўлады пасвячэння, тут цэлебрацыя Еўхарысты не датычыць гэтага, зараз скажу чаму, але тым не менш, тады касцёл дапаўняе. Гэта тое, чаго не хапала. Да? То есть, напрыклад, нейкі ардынарый, напрыклад, біскупскі вікарый, штосьці зрабіў, да, дазвол на нейкі шлюб, або дыспенсу, напрыклад, нашу змешаных. Ён думаў, што это вернікі там з Магілёўскай вобласці, яны казалі з Асмінскай. Неяк так сталася. Штосьці не заўважыў, нейкая памылка, всякае ў жыцці здараецца, да? Даў ён гэту дыспенсу. Напрыклад, асоба неахрышчаная з каталіком. Для сапраўднасці павінен быць дыспенс ардынарый месца. Даў ён эту дыспенсу, не падумаючы, прыйшлі да яго ў Магілёве, напрыклад. Всякае можа быць. Всякае можа быць, да? І што? І тады, так, калі глядзім чыста юрыдычна, несапраўдна. Таму што гэты ардынарый не мае улады на мінскую частку нашай дыцэсіі, напрыклад. Але ў такім выпадку, да, то есть, калі сапраўды, то калі ён не спецыяльна гэта зрабіў, то зноў як гэта ацаніць? Але мы верым, што чалавек у добрай веры гэта зрабіў. Да, то есть, тады касцёл дапаўняе ўжо, то есть ёсць. Дыспенсы, да? Калі экклезія суплет не працуе? Экклезія суплет не працуе, калі касцёл ніколі не можа дапоўніць улады пасвячэння. То есть, калі, грубо кажучы, этот чалавек не быў святаром, які штосьці зрабіў, альбо, напрыклад, бо распаўсюджваюцца некаторыя акты сакраментальнай улады, напрыклад, калі ў канфесіянале сядзіць не святар,
Ну ясно. То там уже экклезія суплет не дзейнічае. Я... Там уже трэба людзям казаць, што вось гэты чалавек не быў святаром, напрыклад, там па-новаму спавядацца, то ўжо нічога не зробіш. А на матэрыю так званую сакрамента на дзеянні, якія суправаджаюць яго, распаўсюджваецца экклезія суплет? Не, ну, звычайна гаворка ідзе там пра канкрэтны акт, альбо ўлады пасвячэння, альбо ўлады кіравання. Больш кіравання там пасвячэння. Ну, значыць, пахрысціць без вады ўсё адно нельга. Не, пахрысціць без вады нельга. І рукапакласці без рук нельга. Так, ну, без рук. Ну, павінна, то есть, быць матэрыяй форма сакрамента. Это сапраўднасць. Дапаўняе тыя рэчы, якія альбо за памылкі, якія датычаць альбо права, прадпісання права, альбо факту. Да? То есть, альбо я не ведаў, што ёсць такое права і зрабіў, альбо быў нейкі факт, і я думаў, што яно пад права падпадае. То есть такія дзве сітуацыі, і па сутнасці тады, кажам, экклезія суплет. Гэта яшчэ раз наводзіць нас на думкі, наколькі ўсё ж такі важнае ўвогуле кананічнае права, наколькі фантастычныя рэчы могуць адбывацца з-за яго, ну, скажам так, сістэматычнага няведання, ігнаравання. Таму я заклікаю ўсіх свецкіх асоб, якія нас слухаюць, старацца, так сказаць, ну, у межах сваіх, канешне, кампетэнцыі, зацікаўленасці пачытваць кодэкс калі-нікалі. Бо вы ведаеце, гэта бывае, вы ж ведаеце, як ніхто іншы, калі з тыдня на тыдзень, з месяца на месяц ідуць адны і тыя ж пытанні, ну, кшталту там, ці магу удзельнічаць у імшы вечарам перад тым як. А канон кажа, што, канешне, можаце. Я разумею, так, толькі сама не кожны чалавек адразу знойдзе, а дзе гэта шукаць. Вот адкрыў канон, і дзе буду шукаць. 1752 канона вообще перачытваць. Ну, гэта так, канешне. Больш-менш трэба тут таксама арыентавацца, поэтому так. Але ж не баюся. Шчыра дзякуем, ксёндз Дмітрый, за тое, што высветлілі гэтае пытанне. З лютэранамі стала ўсё вельмі ясна з віном, хлебам, і прынцып экклезія суплет для мяне асабіста, ён такі падаецца ўсё яшчэ не да канца канкрэтным, але потым можна будзе паглыбіцца, бо тут яшчэ шмат дзе ідзе перасячэнне з дагматыкай фактычна. Так. Таму заўсёды это сітуацыя пагранічная, скажем так, і напэўна потым нельга падцягваць усё часамі, экклезія суплет, так, не, так это не дзейнічаць. Вельмі канкрэтная сітуацыя, калі экклезія суплет, але што трэба запомніць, экклезія, то есть касцёл ніколі не дапоўніць улады пасвячэння, калі іх няма. Ну, ясна. То есть тут уже нічого не зробіш, калі няма, на пустога даже на Дух Святы не налезь, бо няма. А ці падпадае пад пакаранне чалавек, які не з'яўляецца святаром, але я не ведаю, гэта нават не сімуляцыя называецца, ну, нейкі перформанс робіць. Не, то есть там ёсць две, мы казалі, не звалі, можа сказаць, з голасам яшчэ былі, вось калі ёсць адна справа сімуляцыі, напрыклад, эўхарыстыя, другая спроба цэлебрацыі эўхарыстыі. Две розныя сітуацыі. То есть сімулюе святар. Я як святар магу не павінен, конечно, дай крый Божа ад гэтага. Але чаму? То есть я магу цэлебраваць святую? Ну, вы маеце ўладу, скажем. Маю ўладу, але гэтага па якімсьці прычынах не раблю. А я зраблю, як кажуць, перформанс. Людзі сабраліся, віна няма, ведаю, што віна няма, возьму там віскі якога-небудзь, налью, цырк зраблю, бабкі прыйшлі, трэба штосьці зрабіць. Гэта называецца сімуляцыя. Да, то есть я ведаю, што то есть я здольны да цэлебрацыі сакрамента, магу гэта зрабіць, ну, але па якіхсьці прычынах так, вось не знаю, што ў галаву ударыла, так гэта не робіць. Это называется сімуляцыя. А іншая справа спроба. Калі, напрыклад, вы прыходзіце ў катедру, апранаеце альбу, ідзеце да алтара. Крый Божа. Крый Божа. І я падпадаю пад пакаранне, бо я каталік. І адно і другое падпадаюць пад пакаранне, толькі адна справа это сімуляцыя, другая это спроба. Бо то есть вы не здатны ў прынцыпе не можете. Ну, ясна, конечно. А калі я не хрысціянін, я падпадаю пад пакаранне? Ну, пакаранне для ўсіх, конечно, ёсць. Толькі хто ж там будзе, ну, скажем так, хто там будзе займацца. Ну, гэта немагчыма рэалізаваць на практыцы. Так, конечно. Это, просто але чыста тэрыторыя. У ісламскім праве трошку цікавіўся. Там ёсць такія нюансы, што за некаторыя рэчы могуць пакараць толькі мусульманаў. І калі ты, што называецца, як у іх кажуць, неверны, то з цябе і спросу ніякага няма, чым часам карыстаюцца. У нас такога няма. У нас ёсць таксама некаторыя справы, якія, напрыклад, толькі могуць для католікаў, ёсць толькі для святароў, ёсць некаторыя для ўсіх. Ну, бо прафанацыя на свяцейшае сакраменту для ўсіх, напрыклад. Нельга так, понятно, што чалавеку гэтае пакаранне абыякава, да лямпачкі. Так, да лямпачкі, ну, але ёсць. Ясна. Поэтому і таксама з іншымі справамі. Шчыра дзякуем, ксёндз Дмітрый, за такі лікбез. Сёння такі выпуск напалова складаўся з адказаў на пытанні, але ж яно... Калі ёсць пытанні, заўсёды цікавее. Нас глядзяць. Можа быць, не так много людзей, але ў нас, ну, я думаю, гледачоў 50 пастаянных ёсць адназначна. Ну, а мы працягваем. А на чым мы там спыніліся мінулым разам? Мы сёння павінны пачаць казаць
сказаць, што адбываецца ў дыцэзіі, калі катедра біскупа альбо калі біскуп мае перашкоду ў кіраванні дыцэзіі, альбо калі кафедра вакантная. Так. То есть, что отбывается в этой ситуации, конечно, яны не бывают вельми частые, да, то есть я, может, минулым разом сказал тут, может, 10 в іншым месцы, уже не памятаю, да, то есть яны ситуации надзвычайные по сутнасці, да, понятно, но вот когда бискуп меняется в дыцэзі, ну, так не ведаю, в сярэднім, раз на 10-20 годов, вось, а может и больше. И такие ситуации, когда бискуп мае перашкоду, зараз скажем, что это такое, альбо кафедра становится вакантной, неспадзявана, бо часцей за ўсё сёння то, што я таксама казаў, да, гэта сёння вельмі хутка, напрыклад, нават калі біскуп раптоўна памірае, штосьці нечаканае, то даволі хутка можна апостальскую сталіцу об гэтым паведаміць, і даволі хутка нават апостальская сталіца знойдзе рашэнне. Часцей за ўсё прызначае апостальская адміністратар, як это было ў Кіеве некалькі гадоў таму назад, калі раптоўна памёр біскуп. Вось. Але часцей, калі біскупа, напрыклад, пераносіць, то ўжо апостальская сталіца ўжо это прапрацавана. Звычайна, калі не адразу да дыцэзіяльнага біскупа, то апостальскага адміністратара па меншай меры. То есть, які ўжо мае трошкі вышэйшы ранг, чым дыцэзіяльны адміністратар, пра гэта таксама будзем казаць. Але тым не менш, так паразважаем. Я думаю, карысна некаторыя рэчы будуць таксама даведацца. Да? Лічыцца, што перад біскупскай катедрай узнікаюць перашкоды, калі дыцэзіяльны біскуп полностью пазбаўлены магчымасці ажыццяўляць пастырскія абавязкі ў дыяцэзіі за палону, выгнання, спасылкі альбо непрацаздольнасці і пры гэтым нават пісьмова не можа мець адносіны з вернікамі сваёй дыяцэзіі. Ну, вельмі так. Так, сапраўды, то есть біскуп ёсць, толькі ён абсалютна ніякім чынам не можа мець кантакты з вернікамі сваёй дыяцэзіі. Да, то есть, напрыклад, это то, што хвароба, спасылка, вязніца, штосьці такое, то есть, дзякуй Богу, у нашых рэаліях такое прадставіць. Ну, можа, непрацаздольнасць яшчэ можна. Вельмі лёгка, калі, значыць, крый Божа, дай усім нашым іерархам здароўя, канешне, але ляжыць чалавек вось, ну... непрацаздольнасць, так. Іншыя, ну, дзякуй Богу, што не будзе такое, спадзяюся. Я спадзяюся, што не. Што не будзе, вось, ну, але на жаль, хвароба кожна можа стацца. Канешне. Значыць, гэта ён губляе магчымасць. Магчымасць, так, прычым поўная непрацаздольнасць. Там не тое, што там нага захварэла. Ну, там напісана, не можа нават ліставацца. Вось, і пры наяўнасці такой перашкоды кафедры кіраваць дыяцэзіі, калі святы пасад не прадугледзець іншае, то заўсёды такое ёсць, з'яўляецца кампетэнтным біскуп-коад'ютар, калі ён ёсць. Але ён проста выконвае абавязкі. Да, то есть мы казалі, што коад'ютар той, хто мае права наступства, калі ўжо кафедра станецца вакантнай, тады так, а пакуль ён выконвае абавязкі. Але калі яго няма, у нас яго няма, так? Тады кіраванне пераходзіць да дапаможнага біскупа, якога? Генеральнага або біскупскага вікарыя. Або там напісана? Так, генеральнага або біскупскага вікарыя, дапаможны біскуп і генеральны або біскупскі вікарый, або да іншага святара, захоўваючы парадак асобы ў складзе дыцэзіяльным біскупам у спісе, які ён павінен скласці пры першай магчымасці пасля ўступлення ў валоданне дыяцэзіі. У нас такі спіс ёсць таксама. Не ведаю. Ну, павінен быць, як бы. Цікава, слухайце. Сколькі ўсяго павінен рабіць біскуп? Павінен быць. Я спадзяюся, ну, думаю, што ёсць, але павінен быць спіс. Да? То есть, калі штосьці з біскупам станецца, не дай Божа, да? То есть, ёсць спіс, хто... Прычым ён такі даволі вялікі, я так разумею, на выпадак, не дай Бог, ганенняў нейкіх ці чагосьці такога. Так, то есть, права прадугледжвае, што ў гэтым спіскі павінны быць некалькі чалавек. Так? Гэты спіс, з якім трэба азнаёміць мітрапаліта, павінен быць адноўлены па меншай меры раз у 3 гады. Вось. Тут усплывае мітрапаліт упершыню. Так. І захоўвацца канцлерам у таямніцы. Канцлерам дыяцэзіі ці мітраполіі? Дыяцэзіі. Заўсёды канцлер дыяцэзіі, так? Вось. Калі гаворка ідзе пра мітрапаліт, заўсёды кампетэнтным з'яўляецца старэйшы суфраган. У нас старэйшы суфраган гэта Гродзенскі. Гродзенскі біскуп. Да, мы ўжо казалі пра гэта, вось заўсёды такая сітуацыя. Зноў такі, гэта спіс, дзесьці сабе ёсць, сабе ляжыць, хай сабе ляжыць. Хай так. Хай так будзе, так? Далей. Але можа быць так, што спісу няма. Ну, можа, раптам. Раптам. Все, можа быць, спалілі спіс ворагі. Так. Калі біскупа коад'ютара няма, а спіс, аб якім гаворка ў гэтым першы час не існуе, то заданнем калегіі кансультантаў з'яўляецца выбіранне святара, які будзе кіраваць дыяцэзіяй.
Там слово святара. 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 Прэзбітар альбо біскупа. У гэтым сэнсе святара. О, якім яшчэ? Даруйце, я просто з такім сваім візантыйскім мінулым, у мяне святар гэта заўсёды прэзбітар. Я просто Не, там святар- просто роля д'якана больш шырокая з-за, скажем так, нюансаў абрадавых. Таму як бы Калі мы говорим лацінскай, я яшчэ, можа, слухачам нагадаю, калі ў лацінскай тэрміналогіі, скажем так, говорим святар, то маем на ўвазе прэзбітара і біскупа. ясна. У лацінскім абрадзе д'якан увогуле такі Так, выкінуты на абочыну. Ну, не то, што зусім, вось, але вось. Ну, ясна. Ёсць, да? То есть, спачатку ёсць кад'ютар, кад'ютара няма, спіс. Няма спіса, калея кансультантаў выбірае. Ясна. Па пэўну гэта самае, так? І далей той, хто прымае кіраванне дыяцэзіі, так? І ён мае абавязак, павінен паведаміць апостальскі пасад аб тым, што такая сітуацыя склалася. Ясна, да? То есть, такая структура. Калі ёсць кад'ютар, не, то гэта спіс. Калі няма спісу, выбраны адпаведным чынам. Да? І кожны, хто такім чынам быў паклікан да часовага, заўсёды часовае кіраванне дыяцэзіі, нават біскуп кад'ютар, мы казалі, калі альбіскуп ёсць, толькі не мае магчымасці кантактавацца з дыяцэзіяй, да? Ён кіруе дыяцэзіяй толькі да таго часу, так, пакуль існуе гэта перашкода. Так? І пры ажыццяўленні пастырскай апекі над дыяцэзіяй прымае тыя абавязкі, карыстаецца толькі той улады, якія згодна з правам належаць дыцэзіяльнаму адміністратару. Так, ёсць такое паняцце, пазней пра яго будзем казаць больш, можа, шырока, але гэта не дыцэзіяльны біскуп. То есть, калі хтосьці выконвае абавязкі дыцэзіяльнага біскупа ў такой сітуацыі, да, то есть, калі біскуп мае нейкую перашкоду, ён ёсць, жывы, але мае перашкоду, вось, то ён, то часова выконваючы абавязкі, не поўнасцю выконвае абавязкі біскупа, а толькі тое, што права дазваляе дыцэзіяльнаму адміністратару. Гэта немнога. Гэта паўната выканаўчай улады ці не паўната? Не зусім. Гэта такая надзвычайная сітуацыя трошкі. Вось, таксама, напрыклад, апостальская сталіца падчас ваканту не павінна, то есть калегі кардынал не павінна занадта много. Таксама дыцэзіяльны адміністратар, ён вельмі межаваны. Карацей, задача падтрымаць статус-кво. Так, ён, напрыклад, не можа новай парафіі арганізоўваць, ён на калегію капітул не можа арганізаваць, ён канцлера не можа звольніць, гэтак далей. Да? То есть это часовае. Ясна. Да, то есть, каб это таксама разумець. Да? І далей, можа быць такая сітуацыя, калі дыцэзіяльнаму біскупу можа быць забаронена выконваць свае абавязкі за нейкае пакаранне касцёльнага. Такая сітуацыя таксама можа быць. На жаль, бываюць. Усё бываюць у жыцці, так? Калі дыцэзіяльнаму біскупу будзе забаронена выконваць яго абавязкі з-за касцёльнага пакарання, то мітрапаліт, або калі яго няма, або калі гаворка ідзе пра яго, понятно, да? То старэйшы прамоўца суфраган павінен неадкладна звярнуцца да апостальскага пасаду, каб той прыняў адпаведныя меры. Да, то есть тут ужо бачым, калі справа датычыць пакарання, пакаранне ж накладаецца кананічнае пакаранне, тут конечно, часцей за ўсё апостальская сталіца. Я думаю, тут лішняе дзеянне. Сам жа апостальскі пасад і накладае пакаранне. По-рознаму это бывае. Это не абавязкова, так? Ёсць там, напрыклад, іншае пакаранне, напрыклад, пакаранне таблета сентэнцыі, якое павінна быць абвешчана, вось, ну, але так апостальскі пасад пра гэта будзе ведаць, конечно, вось, ну, але тым не менш, вось, калі такая сітуацыя здарыцца, вось, то ясна. Ён тады губляе, так сказаць, пасаду дыцэзіяльных біскупаў? Ну, не. Тут-то і дзела, што пакуль мы гаворым перашкодзе. То есть проста гэту сітуацыю трэба прадставіць апостальскай сталіцы. Што яна будзе далей рабіць? Ясна. Што яна далей будзе рабіць, то ўжо па сутнасці. Тоже права яе. Это справа апостальскай сталіцы, да, поэтому об гэтым трэба таксама ведаць. Тут менавіта гаворка ідзе аб касцёльным пакаранні, бо можа быць такая сітуацыя, што дыцэзіяльны біскуп мае пакаранне цывільнае за штосьці. А якая нам розніца? Ну, мы ж самі па сабе. Не, напрыклад, біскуп можа апынуцца, не дай Божа, конечно, у вязніцы за якогасьці цывільнага злачынства. Тут можа спалучацца адно і другое. Можа быць штосьці. Таксама ёсць бо вязніца, таксама перашкода ў дзейніка. Вязніца, яна прапісана ўжо ў першым, так сказаць. Так, прапісана ў першым. Але поэтому тут, я кажу, гэта вельмі такія сітуацыі, рэдкія, спадзяюся, у нас ніколі не здарыцца. Конечно, не здарыцца. Вось, мы ў гэта верым. Ну, это такая сітуацыя. Але цяпер далей сітуацыя кафедра вакантная. Біскуп фактычна памёр.
альбо памёр, альбо дзесьці перавялі на іншую кафедру. Ясна. Таксама можа Або быць. адхілілі, і нейкі момант ёсць вакантнасці. Альбо, напрыклад, папа прыняў просьбу быць стаўцы. Таксама. А новага яшчэ не даў. Так, конечно. Можа быць, да? І вот 416 канон гаворыць, калі біскупская кафедра становіцца вакантнай. Першае, пасля смерці дэцызіяльнага біскупа, натуральна, пасля яго адстаўкі, прынятай рымскім пантыфікам, а таксама пасля пераводу або пазбаўлення пасады, аб чым дэцызіяльнага біскупа паведамілі. Ну, это звычайна, так То есть сказать. чатыры стандартныя сітуацыі. Написали. Узрост, да, то есть прынятая, понятно, тоже павінна быць прынята рымскім пантыфікам, смерць чалавека, ось перавод або пазбаўленне. Это карная заўсёды, пакаральная справа. Да? Найчасцей так. Так. Усё, што было здзейснена генеральным біскупскім вікарыем перад атрыманнем імі пэўнага паведамлення аб скананні дэцызіяльнага біскупа, мае сілу. Таксама і тое, што было здзейснена дэцызіяльным біскупам у генеральным біскупскім вікарыем перад атрыманнем пэўнага паведамлення аб вышэй узгаданых папскіх актах. А то есть, па сутнасці, понятно, калі, конечно, калі біскуп памірае, звычайна вельмі хутка становіцца вядомым, але ўсё ж такі, можа, нейкія акты там яшчэ былі здзейснены, да? Это такая... Так уся прыгажосць канечнага права тым, што яно можа працаваць нават калі ўся цывілізацыя лясніца, то усе сітуацыі прапісаны. Так, і канцлер застаецца заўсёды. Так. Вось, далей. Але цяпер, напрыклад, сітуацыя, калі біскупа пераводзяць на іншую кафедру, да? То есть на працягу 2 месяцаў пасля атрымання пэўнага паведамлення аб пераводзе біскуп павінен адбыць у дыяцэзію, куды ён быў пераведзены, і ўступіць у канечнае валоданне ёй. Так? З дня ўступлення ў валоданне новай дыяцэзіі застаўленая дыяцэзія становіцца вакантнай. То есть менавіта з дня ўступлення ў новую дыяцэзію старая становіцца вакантнай. Да, то есть не з моменту, калі чалавека перавялі, сёння дэкрэт падпісалі, так, быў абвешчаны дэкрэт, і сённяшняя дыяцэзія вакантная. Не. Што ў гэтай сітуацыі адбываецца? Ад дня атрымання пэўнага паведамлення аб пераводзе і аж да вступлення ў кананічнае валоданне новай дыяцэзіі пераведзены біскуп, якую ён пакідае, атрымлівае уладу і абавязкі дэцызіяльнага адміністратара, пры гэтым спыняецца ўлада генеральных і біскупскіх вікарыяў і поўнасцю атрымлівае ўзнагароджванне належнае яму з гэтай пасады. Да? То есть, па сутнасці, становіцца, груба кажучы, выконвачым абавязкі, да? То есть пакуль не ўступіў валоданне новай кафедры. Это такая сітуацыя, да? І далей, пры вакантнай кафедры кіраванне дыяцэзіі да прызначэння дэцызіяльнага адміністратара пераходзіць да дапаможнага біскупа або калі іх некалькі да старэйшага прамоцыі. Да? То есть, скажем, тут павінен быць у гэтай сітуацыі выбраны дэцызіяльны адміністратар, калі нічога няма. Так? Але пакуль яго выберуць, дыяцэзіяй кіруе дапаможны біскуп. Так? Калі іх некалькі, то старэйшы прамоцыі, то есть старэйшы біскупскім пасвячэннем. Это так. Да? Далей. Калі дапаможнага біскупа няма у дыяцэзіі, тады кіраванне пераходзіць да калегіі кансультантаў. Так? Хіба што святы пасад пастановіць інакш. Да? Той, хто такім чынам прымае кіраванне дыяцэзіі, павінен неадкладна склікаць калегію кампетэнтную прызначыць дэцызіяльнага адміністратара. То есть, ўсё прапісана па сутнасці. Да? Калі на працягу 8 дзён ад паведамлення аб тым, што біскупская кафедра стала вакантнай, калегія кансультанта павінна выбраць адміністратара дэцызіяльнага. 8 дзён, так. Які будзе часова кіраваць дыяцэзіяй, пакуль апостальскі пасад не вырашыць інакш. Да? Калі на працягу гэтых 8 дзён, да, не выбралі, то ўлада кіравання дыяцэзіяй пераходзіць да мітрапаліта. А калі гаворка ідзе пра мітрапаліта, да, то суфрагана найстарэйшага прамоцыі. Значыць, фактычна можа быць такая сітуацыя, калі тэарэтычна мітрапаліт можа кіраваць адразу 2 дыяцэзіямі. Можа быць. Так, але гэта адна з вельмі невялікіх рэчаў, маленькіх, якія можа рабіць мітрапаліт у іншых дыяцэзіях. Калі будзем казаць пра мітрапаліта, яшчэ скажам, што у мітрапаліт у адносіне зноў-такі ад усходняй традыцыі. У заходняй традыцыі мітрапаліт мае вельмі далёка, вельмі абмежаваную ўладу ў іншых дыяцэзіях сваёй мітраполіі. Па сутнасці ён з'яўляецца дэцызіяльным біскупам сваёй дыяцэзіі. У іншых дыяцэзіях, вось, гэта першая сітуацыя, яшчэ будзе 2,
і такія вельмі незначныя, калі прадставіш, што яны адбудуцца, каб за 8 дзён не выбралі, гэта ўжо павінна столькі невядома што стацца, каб не выбралі. Хацеў вось яшчэ задаць такое пытанне, так ускосна закранули мітрапаліта. Вельмі часта журналісты светскіх сродкаў, у нас, в прынцыпе, усе светскія амаль, масавай інфармацыі, яны ўжываюць да мітрапаліта нашага такія словаспалучэнні, як кіраўнік касцёла на Беларусі, галоўны каталік Беларусі. Гэта, я разумею, што гэта журналісты, эмоцыі ствараюць все такое, але гэта правамерна так казаць ці не зусім? Ці ўсё ж таки кіраўніком з'яўляецца нунцый? Нунцый не. Не, напэўна, не нунцый абсалютна не. Ці старшыня біскупаўскай канферэнцыі? Тут залежыць ад тым, што мы укладаем у слова кіраўнік. Яны ўкладаюць публіцыстычны сэнс, як чалавек значны, які там мае палітычны ўплыў светскі, але... Бо па сутнасці, па праву кананічным, кожны біскуп кіруе сваю дыяцэзію, і ўсё. І над біскупам, кіраўнік біскупа, кожна, гэта не мітрапаліт, толькі святы айцец. Ясна. То есть кожны біскуп незалежна мае падначаленне святога айца. Так, ёсць мітраполія. Мітрапаліт, кажу, вельмі абмежаваную уладу ў межах мітраполіі мае, да, то есть па сутнасці ён не можа вырашаць праблемы іншых дыяцэзій. Напрыклад, калі нам пішуць, бо людзі не толькі журналісты, светскія вернікі пішуць, што ўсё там такі вобраз склаўся ўжо, прабачце. Бо мітрапаліт галава касцёла, да, то есть яны часамі пішуць свайго біскупа, там нічога там біскуп адказаў, альбо і не спадабалася, што свой біскуп адказаў, пішуць у Мінск, да, бо вы мітрапаліт, так, вырашце праблему там віцебскай, пінскай, гродненскай дыяцэзіі, то-то. А ён не можа, яго кананічна мінімальныя паўнамоцтвы. Абсалютна. Ён толькі вось пра адно мы сказалі цяпер. Калі не выбралі адміністратора, ён становіць, это... Не, і другое яшчэ было нешта, што там мітрапаліт... Калі будзе абавязак, на чым... Чыталі ж да гэтага канон толькі што. Да, гэта было, то есть паведаміць мітрапаліта аб тым, што ёсць вакантная кафедра. Это такая, зноў-такі, это вельмі эпізадычная сітуацыя, калі у штодзённасці, напэўна, журналістаў это не датычыць звычайных светскіх вернікаў. Таму, паважаныя слухачы, у вас ёсць свае біскупы, калі вы не з Мінскай і не з Магілёўскай вобласці, можна вырашаць пытанні не адразу з мітрапалітам. Не можа, трэба. А трэба, фактычна. У мяне ўжо загатоўлена такая загатовачка, ёсць ліста, стандартна адказу на ўсіх, так, вельмі, конечно, справа паважная і гэтак далей, але мітрапаліт не з'яўляецца кампетэнтным. Просьба звярнуць свайго біскупа. Так, я падкрэслю яшчэ раз, каб трошку і вам працу палегчыць, бо я так разумею, як канцлер, вы, што называецца, на перадавой всіх? Ну, конечно, я пишу это вообще. Ось, поэтому, кажу, заготовка ёсць, там праблема там ставіць канкрэтнага біскупа і дату паставіць. Ось, ну, але просто факт, так. Понятно, это не вина чалавека, не могу. Людзі так, як Мінск, сталіца, напэўна, тут галоўна сядзіць, да, начальство тут у Мінску. І нягледзячы на тое, што, скажем так, мітрапаліт мае такую шырокую вагу ў нашым грамадстве, ён кананічна валодае фактычна толькі сваёй дыяцэзіяй. Так, сваёй дыяцэзіяй. Таксама іншая справа, калі, скажем, канферэнцыя біскупаў. Так, у нас цяпер, скажем, мітрапаліт з'яўляецца старшынёй канферэнцыі біскупаў, але гэта не абавязкова. Мы памятаем, перед митрополитом некалькі гадоў назад канферэнцыю біскупаў узначалі біскуп Гродзенскі. Это абсалютна нічога не азначае. То есть гэта, і зноў-такі, гэта канферэнцыя біскупаў не з'яўляецца кіраўнічым органам дыяцэзіі. Это орган кансультатыўны па сутнасці, калі ўжо так бяром, так? То есть для дапамогі координацыі душпастырскай дзейнасці будзем пра гэта казаць. То есть гэта зноў-такі это не начальство. Это біскупы роўныя збіраюцца і вырашаюць свае пытанні. І гэта лагічна зручна, бо звычайна канферэнцыі ствараюцца ў межах нейкіх рэгіёнаў, дзе ёсць нейкія агульныя пункты. Не, ну канферэнцыя павінна быць у краіне, да, то есть краіна, Беларусь мае сваю канферэнцыю. Не, я чуў, што проста ёсць больш шырокія канферэнцыі у Афрыцы, напрыклад. Не, і у Лацінскай Амерыцы, наколькі ведаю, ёсць мусіць адна ці дзве, іх вельмі немного. Ясно. Дякую. Вось такі. Поэтому гэта справа такая. Поэтому митрополит, да, яго называюць, дзякуй Богу, што чалавек мае аўтарытэт і ўсё, вось, ну, але ён не з'яўляецца кананічна, напрыклад, кіраўніком віцебскага біскупа ці пінскага ці гродзенскага, не, абсалютна. Да, і митрополит, вось, але ўлады ў тых дыяцэзіях прамой ён не мае. Так, вяртаючыся можна да паняцця ардынары, што мы казалі. Конечно. То есть ардынары, рымскі пантыфік, дыцэзіяльны біскуп свой, і пасля генеральны біскупскі митрополит там няма. Прыемна адчуваць, што фактычна ў кожнай дыяцэзіі мае ўладу рымскі пантыфік. Гэта такі прыгожы сімвал каталічнасці нашага касцёла. Так. Вось. І далей, калі ў этой сітуацыі дапаможны біскуп, калі яго няма, тады калегі кансультантаў павінны як мага хутчэй паведаміць апостальскі пасад аб смерці біскупа, да, таксама той павінен ведаць свайго выбрання зрабіць той, каго выбралі. То есть адміністратора выбралі, і ён павінен гэта зрабіць.
Вось такі вялікі кусок мы закончылі. Думаю, наступную нашай перадачы працягнем нашу Так, гаворку, так. каб ужо не пачынаць новых. Так. Вось поэтому усім вялікі дзякуй, задавайце пытанні, пішыце. Абавязкова. Звоніце ў розных Каментары пішыце, можна. на радыё пішыце. Мы адкажам на ўсе. Што, конечно, конечно. Ёсць якісьці воду. Хвала Христу, паважаныя слухачы, з Богом. З Богом усім. Вы слухали перадачу «Кодекс кананічнага права» з ксяндзом Дмітрием Пухальскім.